Унутраная імперія. Ты дакладна павінен спець караоке тут. Пры першай жа сваёй магчымасці. Твае эмоцыі трэба выпусціць на волю. Людям патрэбна ведаць аб тваёй велізарнай акіянічнай душы. Мая кубічная душа схавана за пахмеллем. Вядома, у гэты момант дакладнае вымярэнне тваёй душы можна зрабіць толькі звонку. Яе трэба пачуць. Па громкай сувязі. Іншымі людзьмі. І ўключыўся змрок наш унутраны. У незалежнасці таго, падабаецца ім альбо не. Уваткні гэта ім у вушы, гаворыць твая адрэналінавая гланда. Жорстка праяві сябе. Гэта гучыць добра ў тэорыі, якую я зараз развіваю, што мне пашанцавала быць суперзоркай. У нас дакладна няма ніякіх доказаў адваротнага, так што так, гэта верагодна. Верагодна, вам варта выйсці на сцэну і пазіраваць на імгненне, калі вы скончыце з гэтай думкай. Паглядзіце, ці спрацуе гэта. Што мне трэба спець, калі да гэтага дойдзе? Гэта мы працягваем размову са сваёй унутранай імперыяй. Вы пакуль не наткнуліся на правільны стоган, але ён там знаходзіцца. Ён прыйдзе да вас, ён наробіць хаос, не хвалюйцеся. Стогну гучыць добра. Яны сапраўды могуць атрымаць меру маёй душы з гэтым, першы варыянт. Другі варыянт, я думаў, што магчыма, я магу спець нешта радаснае, падштурхнуць людзей. Давайце, шчаслівы коп. Не. Не спявай вясёлую песню, гэта глупства. Спявай сумную песню, яна глыбокая. Наша ўнутраная імперія незгодная. Мы будзем слухаць яе, але калі будзе магчымасць, мы будзем трошкі такім вясёлым копам. Суперзоркай.